На Белсаце Zoom прыглядацца да найважнейшых падзей панядзелка разам з вами будзе Алесь Залеўскі. Вітаю спадарства і коротка, што вас чакае. Інаўгурацыя Трампа і чарговыя абяцанні. Ці апраўдаюцца надзеі на мір ва ўкраіне з прыходам новай адміністрацыі ў Вашынгтоне? Выбары без выбару, затое агульнанацыянальны дыалог. Ад заўтра пачынаецца датэрміновае галасаванне, калі скончацца рэпрэсіі. У Беларусі стала менш грошай, прынамсі фальшывых, якіх падробак варта асцерагацца. Карысная справаздача ад Нацбанку. У ЗША ў гэтыя хвіліны праходзіць інаўгурацыя Дональда Трампа ў якасці 47-га прэзідэнта гэтай краіны. Упершыню за 40 гадоў цырымонія праходзіць не пад адкрытым небам каля заходняга фасада Капітолія. У апошні момант яе перанеслі ўнутр будынку праз марознае надвор'е. Сам Трамп напярэдадні зноў паабяцаў прынесці мір усім, у тым ліку і ў наш рэгіён. 19 студзеня на мітынгу ў Вашынгтоне Дональд Трамп паўтарыў сваё абяцанне скончыць вайну ва ўкраіне. Хаця на адрозненне ад сваёй перадвыбарчай кампаніі, цяпер ён не ўдакладніў, што зробіць гэта за 24 гадзіны. Абмеркаваць варыянты завяршэння вайны ва ўкраіне Трамп плануе падчас асабістай сустрэчы з Уладзімірам Пуціным. Паводле выдання CNN, Трамп ужо даручыў сваім памочнікам арганізаваць такую гутарку. Яна мае адбыцца ў першыя дні пасля ўваходу палітыка на пасаду кіраўніка дзяржавы. Сам Пуцін напярэдадні інаўгурацыі Трампа патэлефанаваў Лукашэнку. Паводле прэс-службы Крамля, падчас размовы яны пацвердзілі ўзаемны настрой на далейшае ўмацаванне стратэгічнага партнёрства. З намі на відэасувязі знаходзіцца вядомы журналіст і аналітык з Кіева Віталь Портнікаў. Добрага дня, пані Віталь. Вітаю. Спадар Віталь, Трамп пасля пэўнага зацішша, але зноў пачаў абяцаць мір ва ўсім міры, так, і у тым ліку ў нашым рэгіёне ягоны дарацца, нават Майкл Волц ужо і пачаў разважаць пра канкрэтную механіку арганізацыі адпаведных перамоваў. На вашу думку, вось у гэтых заявах сённяшніх больш дэмагогіі, ці ўсё-такі вы бачыце рэальную волю і рэсурсы з боку Вашынгтона вось спрыяць гэтым мірным, удалым мірным перамовам для Ўкраіны? Я так розумію, що зараз мова йде виключно про зустріч Путіна і Трампа. І як ця зустріч закінчиться, ми не знаємо, яким результатом, коли вона відбудеться, коли вона закінчиться. На це питання в мене немає, скажімо, відповіді. Я не знаю, чи є вона у вас. Што, як бы там ні было, але пачатак прэзідэнцтва Трампа неблагі. Мы бачым на прыкладзе Блізкага ўсхода, прынамсі, што некае перамір'е там было дасягнута. Калі ўявіць, што вось і па такой схеме Вашынгтон будзе прасоўваць перамовы па Ўкраіне, то бок некае перамір'е, але без нейкіх ключавых вырашэнняў так праблем гэтага канфлікту. Але це дуже важко цю схему застосувати до російсько-української війни. Тому що в конфлікті на Близькому Сході стороною, яка зараз проводила активні воєнні дії в секторі Газа, був Ізраїль. І за великим рахунком Вашингтону було потрібно натиснути на ізраїльський уряд, щоб він погодився на ці умови, які навряд чи є для Ізраїля вичерпними. А в ситуації з російсько-українською війною, цією стороною, яка проводить активні воєнні дії, є Росія, а не Україна. А інструментів, щоб натиснути на Росію, так як Вашингтон може натиснути на Ізраїль, у Вашингтона немає, як ви розумієте. На Близькому Сході були хамасівці, які хотіли залишити свої позиції в секторі Газа, і вони за це були готові принаймні призупинити вогонь і віддати частину заручників. І був Ізраїль, який хотів воювати до знищення Хамас. І представники Трампа могли сказати ізраїльському уряду, ви знаєте, ви маєте припинити зараз вогонь, ви маєте припинити війну, тому що Трамп хоче, щоб його інаугурація відбувалася тоді, коли вирішено питання миру на Близькому Сході. І до того ж це було в інтересах обох адміністрацій, і Байдена, і Трампа. А російсько-українська війна тут не виглядає такою прямою паралеллю. Так, Вашингтон може тиснути на Україну, але можливості тиснути на Росію таких воно немає. Нават у Трампа няма вось гэтых інструментаў ціску на Расію. Тады навошта ён так анансаваў шырока гэтую размову з Пуціним? Можливо, Трамп просто хоче зустрітися із Путіним. Я не сказав, що у Трампа зовсім немає інструментів тиску на Путіна. У Трампа вони є, як вони були у Байдена. Просто не зрозуміло, наскільки ці інструменти, якими володіє будь-який американський президент, є такими, щоб примусити Путіна закінчити війну. З цієї точки зору від зміни влади у Вашингтоні нічого не змінюється. Спадар Віталь, прынамсі з канкрэтаў больш-менш мы можам абмяркоўваць вось тую ж заяву, так, дарацы і новай каманды, скажем так, которая сёння заступае на новой адміністрацыі, так, у Вашынгтоне. І там канкрэтна кажацца, што гэта спыненне
заморозка баявых дзеянняў уздоўж цякучай так, лініі фронта і часовае зняццё пытання аб уступленні ўкраіны ў НАТО з актыўнай павесткі. Ну і перад гэтым той жа Трамп сказаў, не Трамп, прабачце, а Дарацца Волц, што Зеленскі пагаджаецца так, на тое, што перамір'я мае быць наступлена. То бок мы можам сыходзіць хаця бы з таго, што вось гэтыя ёсць два умовы гэтага перамір'я. Так? Вось Ні, не можемо, тому що я знову кажу, яке має значення, на що погоджується Зеленський і чого хоче Трамп. Важливо, з чим погодиться Путін. Де у вас хоч найменші ознаки того, що Путін погоджується з таким розвитком подій? Спадар Віталій, я таксама шукаю ў гэтых пікіроўках палітыкаў так, з боку Вашынгтона і тоже так, Расіі вось тую сутнасць. Ці адкуль бачаць заходнія палітыкі пазітыў ці аптымізм што да дзеянняў новай адміністрацыі Трампа і што ёй удасца пераламіць вось гэты тренд. Ну, пакуль што тренд на тое, што це вайна беспросветная, да, назовем. Але я не бачив жодного західного політика, окрім людей в оточенні Трампа, який би так вважав. Так, еўрапейскія палітыкі рыхтуюць міратворчыя місіі, так, і прадстаўнікі Брытаніі і Францыі. То бок гэта паралельная гульня з адміністрацыяй Трампа, которая хоча Еўропа включиться, на вашу думку. Ці Еўропа тады, в прынцыпе, можа мець нейкі голас, нейкі фактор, чыннік у вырашэнні гэтага контингент європейських військ може бути розташований на лінії зіткнення між російсько-українськими військами, якщо буде перемир'я, і якщо Росія погодиться на такий контингент. Ніхто в Європі не думає, що він надішле війська на лінію зіткнення без згоди Росії. Ніякого, навіть найменшого якогось такого моменту, найменшої ознаки того, що Росія з цим погоджується, немає. Про що ми взагалі говоримо? Так, європейці готують цей контингент, навіть не готують цей контингент, вони розмовляють цей контингент, щоб не сваритися із Дональдом Трампом. Тому що це частина плану Трампа. Але частина плану Трампа – це виключно його план. А війна закінчується, якщо умови узгоджуються принаймні Сполученими Штатами і Росією. Я про Україну вже навіть і не кажу. Ніяких ознак того, що ці умови плану Трампа якимсь чином верифікуються Москвою, немає. Я ж не кажу вам, що цього не може бути. Можливо, це може бути. Але зараз немає жодної ознаки, що це так. І ви не бачите варіанту, при яких Путін мог би пайсці так, на, ну, нават хаця б на этой перамовы. То бок гэтыя рамачныя умовы, што спынення агню па лініі і НАТО, на вашу думку, не ўстрайваюць Пуціна, і Путін будзе далей ісці сваёй ваеннай машынай, а чакаючы пры гэтым ад Захада новай прапановы. Якой тады павінна быць гэтая прапанова? Я взагалі не думаю, що Путін чогось чекає від Заходу. Я думаю, що у Путіна є абсолютно чітке уявлення про те, що він має шляхом війни на виснаження знищити українську державність, ніяких інших цілей у нього немає і не буде. Чи можна при цьому зупинити війну? Так. Шляхом виснаження російської економіки, демографічного потенціалу Росії для війни, підриву соціальної стабільності Росії і розуміння Путіним того, що він зможе політично дестабілізувати Україну, якщо припиняться воєнні дії. Якщо ці дві умови будуть в Москві зрозумілі, що в них немає грошей і людей на війну, і що вони зможуть від воєнної експансії перейти до політичної дестабілізації, Путін буде готовий на припинення воєнних дій. Так що ключ до закінчення війни, коли б це не відбулося, він знаходиться саме в цьому напрямку. І я допускаю, що це буде питання для наступного президента Сполучених Штатів. Я маю на увазі на людину, яка стане спадкоємцем Дональда Трампа. Ну, тоді уявім, спадар Віталь, що ви дорадца Дональда Трампа, і що б ви йому дорадили у такій ситуації на ближайший термін президентський, який повинна... Якщо б я був би дорадцею Дональда Трампа, я думав би про те, що сподобається Дональду Трампу. І дорадив би йому саме те, що знаходиться, що, на мою думку, знаходиться у Трампа в голові. Тому що якщо б я радив Трампу щось, що пов'язане з реальністю, щось, що йому не подобається, я перестав би бути радником Дональда Трампа через 24 години. Радити Дональду Трампу ти можеш тільки тоді, коли ти усвідомлюєш, як він мислить, і радиш йому те, що йому сподобається. Так що я не думаю, що я погодився взагалі колись працювати в такій команді. Тому що я вважаю, що справжня політична команда – це команда, де люди радять лідеру виходити з реальності. А такі команди, як команди Трампа і не тільки Трампа, це команди, в яких люди намагаються зрозуміти, що подобається босу, щоб залишатися на посаді. Тому я навряд чи можу вам відповісти на питання, щоб я радив Дональду Трампу в ситуації з російсько-українською війною. Реалістична порада – збільшувати рівень санкцій проти Росії, піти на серйозне
протистояння з Китаєм і Індією, створюючи вторинні санкції проти їхніх компаній, які закуповують нафту і газу Російської Федерації, збільшити фінансову допомогу Україні, збільшити військову допомогу Україні і, звичайно, наполягати на тому, що Україна має бути членом НАТО, а гарантії безпеки мають бути розповсюджені на ту її територію, яка зараз контролюється легітимним українським урядом, і підкреслити, що російське погодження з цією тезою нікого в НАТО не цікавить. Але якщо ми не виконуємо ці умови, то ми йдемо шляхом поразки і слабкості. Саме бажання Дональда Трампа зустрітися із Володимиром Путіним, яке він неодноразово виголошував, є ознакою абсолютної слабкості нового президента Сполучених Штатів. Тому що якщо його попередник не збирався зустрічатися з Путіним, тому що Путін почав цю загарбницьку війну, а Трамп вважає, що він з Путіним має говорити, хоча ця війна продовжується, то, звичайно, до Трампа будуть ставитися в Кремлі як до слабкої людини, на яку треба тиснути ще більше. От вам і відповідь на питання. Я б радив би Трампу, якщо він взагалі хоче залишатися сильною людиною, а не робити вигляд, що він сильна людина, не зустрічатися із Путіним. І це була б моя перша умова знаходження у такій команді. Але я прекрасно розумію, що бажання зустрічатися із Путіним і Сі Цзіньпіном і розмовляти з ними на рівних – це один з мотивів, який примусив Дональда Трампа боротися за Білий дім. Бо він комфортно відчуває себе саме у такому товаристві. Спадар Віталь, апошнє питання не можу не задати датычна Білорусі. Так, я зрозумів ваш скептицызм, прынамсі, так, што да магчымых мірных перамоваў так бліжэйшым часам паміж Расіяй і Украінай, але пра гэта ўвесь час актыўна абмяркоўваецца у тым ліку і беларускай так палітычнай сферы, так. І гадаюцца, ці мае хтосьці Беларусь прадстаўляць, ці наогул Беларусь мае быць прадстаўлена, калі прадстаўлена, то кім, ці адным Лукашенка, ці Лукашенка плюс Ціхановская, праблема ў абодвух з легітимністю. Я не беру участі в розмовах, які пов'язані з політичною фантастикою. Республіка Білорусь ані у випадку з Лукашенком, ані в випадку з білоруськими опозиціонерами не має ніякого відношення до цих перемовин, і ніхто не буде згадувати про її можливість участі, мою можливість участі, про її можливу участь. Тому що Республіка Білорусь не є суб'єктом цього процесу, а просто є територією, яку Лукашенко надав для нападу на Україну. Не більше і не менше. Так що ніхто ані в Вашингтоні, ані в Москві, ані в Києві навряд чи буде взагалі думати про те, щоб Білорусь була якоюсь стороною переговірного процесу. Це взагалі смішно навіть чути. Я дивуюся, коли ми це серйозно обговорюємо. Так, Александр Лукашенко вельмі інтенсіўна эту тэму падымае і, відаць, ягонае вялікае жаданне прыняць у гэтым удзел. Магчыма, у яго ёсць свае на тое причини, але коли Лукашенку дуже хочеться виглядати якимось суб'єктом. І він суб'єктом перестав остаточно бути у 2022 році, коли він розігнав народне повстання проти своєї узурпованої влади і комфортно усівся на російських багнетах. Так, але хто тоді має давати гаранти, умовно, з боку Білорусі, що більше не буде уварвання з півночі? Це ж по-любому... Ніхто не буде давати гарантії з боку Білорусі, бо це російські гарантії, а не білоруські. І я взагалі, знову-таки повторюю, я не бачу зараз ніякого сенсу обговорювати якісь мирні перемовини, тому що ніяких ознак цих перемовин не спостерігається. Дякую велике, спадар Віталь. З нами був на відеосувязі відомий український журналіст і аналітик Віталь Портніков. До наступних ефірів. Прэзідэнцкія выбары ў Беларусі набліжаюцца да фіналу. З заўтрашняга дня ў краіне пачнецца датэрміновае галасаванне. Без незалежных назіральнікаў і выразных апанентаў Лукашэнкі. Затое апошні ў сваёй праграме абяцае агульнанацыянальны дыалог. Што хаваецца за гэтымі словамі, ці могуць блізкія выбары прывесці Беларусь да залагоджвання палітычнага крызісу? Як і на мінулых выбарах, галасаванне пройдзе без назіральнікаў ад Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ. У арганізацыі днямі заявілі, што афіцыйны Менск адправіў запрашэнне са спазненнем. Затое стала вядома, хто будзе на гэтых выбарах у ролі заходніх назіральнікаў. Міністэрства замежных справаў запрасіла двух прарасійскіх і праварадыкальных грамадзянаў Швейцарыі. Таксама ў Беларусь прыедзе швейцарец Эрік Вебер, якога неаднойчы судзілі на радзіме за маніпуляванне выбарамі. Назіральнікамі ад Польшчы будуць прадстаўнікі правай партыі «Фронт». Агулам у цэнтрвыбаркамі заявілі, што акрэдытавалі больш за 450 замежных назіральнікаў. Большасць з іх ад краінаў і органаў СНД. З намі на відэасувязі знаходзіцца доктар палітычных навук Андрэй Казакевіч. Прывітанне, Андрэй. Вітаю. Скажы шчыра, калі ты сочыш за выбарчай кампаніяй у Беларусі, то вось ты як навуковец на што звяртаеш увагу, на што нам можа варта звяртаць увагу, на чым яе фокусаваць? Ну, бо пераможца вядомы, так, хада кампаніі больш-менш вядомая, бо няма незалежных назіральнікаў. За чым тады сачыць? За чымсьці, што можа паспрыяць сапраўды нейкай
палепшэнне сітуацыі, што ли, ў нашай краіне? Ну, я як науковець, хоча назіраю за тим, як працюють політичні інститути. Тобто, що робиться в плані репресій, що робиться в плані свободи політичної діяльності, яким чином улады спрабуюць арганізаваць гэту палітычную кампанію, тым ліку як яны падыходзяць да пытання канкурэнцыі, да фармулявання альтэрнатывы, зноў жа як яны пачынаюць агучваць ідэі змену палітычнага курсу, ну там, скажем, можа быць нейкай кансалідацыі грамадства, там, да, ці нейкага дыялогу. Ну вось і пытанне, на твою думку, ці гэтыя выбары набліжаюць Беларусь да развязання палітычнага крызісу ў краіне, да палітычнай адлігі? Ну вот прыкметаў гэтага ў практычным плане я не бачу. Конечно, асобныя выказваннямі мы можем інтэрпрэтаваць як захочам, то есть там сотні выказванняў Лукашенко заўсёды можна якіх-небудзь 5-3 знайсці, якія будуць сведчыць пра тое, што не, ну вот будзе нармалізацыя, там, да, ці какая нейкая там, скажем, лібералізацыя, але можна знайсці адначасова там і шмат супрацьлеглых. І калі мы глядзім на базовыя рэчы, то есть якім чынам, напрыклад, адбыліся выбары ў парламент, так, мінулого года, якім чынам былі створаны інстытуты новыя, якія прадугледжаны Канстытуцыяй, зацверджаны ў 22 годзе. Што адбывалася перад выбарамі прэзідэнцкімі вот зараз? Ну, мы бачым, што прыкметаў таго, што рыхтуецца нейкія змены ва ўнутранай палітыкі, іх фактычна няма. Такое адчуванне, што наадварот, сістэма за апошнія, атрымліваецца, 4,5 гады прыйшла ў нейкую новую стадыю, якой рэпрэсіі, якія раней прадстаўляліся як нейкая надзвычайная такая мера, зараз сталі як бы нармальнай з'явай, то есть часткай палітычнай сістэмы. Ну, як там было, скажем, у савецкія часы, да, то есть, ну, нічога кепскага, што там, типа, нічога надзвычайнага ў тым, што 1500 там палізняволеных, нічога страшнага, што там 20 там, ці 30 затрыванняў у дзень могуць адбывацца, ну, калі казаць пра адміністратыўныя справы, да, і гэта просто як бы метод кіравання уже, так, так, конечно, нешта запускаецца і для падтрымкі пашырення, ну, нейкай такой падтрымкі грамадскай, там, скажем, пэўныя. Ну вось давай я табе дапамагу. Вось канкрэтна з праграмы Александра Лукашенка, вось это адна з задач ягоная на наступны тэрмін, агульнанацыянальны дыялог. Гэта прыгожае слаўцо, ці ты сапраўды бачыш патрэбу ў тым, што Лукашенка мусіць такі дыялог праводзіць? Бо з іншага боку, так як ты кажаш, што пакуль што няма прыкмету, што ўладам нешта муляе, да? Я б паглядзеў бы спачатку, дзе гэта сфармулявана, да? Это там адзін пункт і далёка не самым пачатку. І, напэўна, проста быў уключаны, каб вот, ну, так, для разнастайнасці, на всякі выпадак. І, да, вот для мэтавай аўдыторыі, там, скажем, там, дэмакратычна арыентаваныя, там, ці тыя, хто перажываюць рэпрэсіі, яны вот з гэтага ўсяго тэксту могуць гэтыя там 3 словы выцягнуць і пачаць вельмі вялікую дыскусію. Але калі мы паглядзім все-таки пра тыя наратывы, якія распаўсюджвае ўлада ўвогуле, мае на ўвазе дзяржаўныя медыа і сам Лукашенко, ну там і прыкмета таго, што гэта ёсць нейкі прыярытэт і што гэта ёсць нейкая стратэгія. Гэтага няма. І зноў жа, калі мы кажам пра прымірэнне, пытанне фармату, тому што мы ўключаем у гэты тэрмін. Калі паглядзець на то, як гэта фармулявалася на працягу апошняга года, ну, это, конечно, моя інтэрпрэтацыя, вот, няхай нехто прапануе іншую, то калі такое паразуменне, такі дыялог можа быць, то ён заключаецца ў тым, што ўсе тыя, хто былі супраць улады, мусяць прызнаць гэту ўладу, пагадзіцца з ёй, пачаць яе падтрымліваць. І тады мы вас даруем і дазволім вам больш-менш як бы бяспечна жыць у нашай краіне. Ці да гэтага гатовыя гэтыя людзі, ну, вялікае пытанне. Мне падаецца, што абсалютнай большасці не, ну, прынамсі, шчыра, да, вот, прыняць гэту сістэму на такіх мовах яны не змогуць. Таму, скажем, самой гэтай
канцэпцыі, якія фармулююць улады, важна тое, што, па-першае, гэта не прыярытэт, то есть нідзе гэта якасці прыярытэта не заяўлена. А па-другое, ну, сам фармат гэтага паразумення занадта такі, скажем, аднабаковы, так бы мовіць. Ён не прадугледжвае кампрамісу, то есть ён прадугледжвае толькі ну, хутчэй прыняццё тых, хто пакаецца там, да, у тым, што ён не падзяляе ўсе каштоўнасці дзеючых улад. Ну, раз з выбарамі ў нас такая штука, так, і вы не бачыце тых перадумоваў, каб яны пасадзейнічалі неяк змене палітыцы ўнутры краіны, так, на менш, прынамсі, рэпрэсійную, так. А за чым тады сачыць нашай аўдыторыі, так, журналістам у пытанні развязання беларускага палітычнага крызісу? Многія цяпер на Трампа глядзяць, так, на інаўгурацыю, на магчымыя перамовы з Расіяй. Днямі выйшаў аналітычны матэрыял на нашай ніве, дзе кажуць наогул, што ад беларусаў цяпер нічога не залежыць, мы як у кінатэатры павінны проста назіраць, што адбываецца з нашай краінай. Ну, не то, што нічога не залежыць, але сапраўды я тут з вами пагаджуся, сачыць за дынамікай стасункаў паміж Захадам і Расіяй варта, да, тому што это будзе вельмі важным фактарам, які перадвызначыць развіццё сітуацыі ва ўсім нашым рэгіёне, тым ліку ў Беларусі. Перамовы, калі яны пачнуцца паміж Расіяй і Украінай, іх фармат, іх вынікі таксама будуць вельмі важныя, таму што, ну, на бліжэйшы час все будзе залежыць ад таго, што будзе адбывацца ў Расіі, наколькі Расія будзе гатовая фінансаваць тую эканамічную палітычную сістэму, якая ёсць у Беларусі, тому што апошнія гады эканамічны рост ён забяспечаны менавіта інвестыцыямі, звязанымі з вайною, да, ў Беларусь. І, ну, вот, напэўна, гэта будзе асноўны і важны фактар. Уже ўнутрапалітычная дынаміка будзе адстройвацца залежна ад таго, што там адбудзецца. Напэўна, калі вайна будзе працягвацца, то, ну, Расія будзе гатова інвеставаць рэсурсы ў утрыманне статус-кво, тому што ім пачынаць нейкія змены, гэта занадта рызыкоўна, тут прыфрантавая зона для іх, і прамым і пераносным сэнсе гэтага слова. Вось, ну, але калі пачне сітуацыя мяняцца, тут ўсё будзе выглядаць па-іншаму, і стымулаў і, ну, для уладаў нешта мяняць стане больш. Але зноў жа паглядзім, як гэта будзе выглядаць на практыке, таму што сітуацыя можа і не толькі палепшыцца, але і пагоршыцца. Таму так, на жаль, палітыка Александра Лукашэнкі апошніх всіх 5 год, да, можа быць сказаць і 30 год, яна, на жаль, зрабіла Беларусь настолькі залежнай ад Расіі, што зараз шмат у чым нават внутрыпалітычная сітуацыя будзе залежаць ад таго, што будзе адбывацца ў Расіі, ну і адпаведна, што будзе адбывацца ў стасунках Расіі і Захада, як будуць ісці перамовы з Украінай. На жаль, на вялікі жаль, гэта так. То есть стратэгічнай аўтаноміі у такіх пытаннях Беларусь як дзяржава зараз не мае. Ну, вось якраз перад вамі тое ж самае сказаў Віталь Портнікаў, так, аналітык з Кіева. Што ж, ну, набіраемся попкорном, так, і глядзім, што далей будзе адбывацца. Дзякуй вялікі. Не меней за 20 кіроўцаў фураў затрымалі на беларускай мяжы за апошнія некалькі дзён. Такія звесткі падае тэлеграм-канал «Суды, задержання, Гродна і обласць». Паводле праваабаронцаў, у фурнікаў правяралі мабільныя тэлефоны, у тым ліку, каб знайсці падпіскі на гэтак званыя экстрэмісцкія рэсурсы. Пра гэтыя ды іншыя падзеі дня ў нашым аглядзе. У Менску будуць завочна судзіць экс-працаўніц Тутбаю. Працэс над Вольгай Лойкай, Аленай Толкачовай і Кацярынай Ткачэнкай пачнецца 4 лютага ў Менскім гарадскім судзе. Іх абвінавачваюць паводле 4 крымінальных артыкулаў, у тым ліку ў нібыта распальванні варожасці і ўхіленні ад сплаты падаткаў.
У Беларусі летась паменела фальшывых грошай. Гэта вынікае са статыстыкі Нацбанку за 9 леташніх месяцаў. Гэтак у банкаўскай сістэме выявілі 484 падробкі, што на 20% меней, чым у 2023. Найпапулярнейшаю валютаю у фальшываманетчыкаў застаецца долар. На яго долю прыпадае каля 80% падробленых купюраў. А вось фальшывых банкнотаў беларускіх рублёў у сістэме выявілі ўсяго 5. У тым ліку 4 наміналам 100 рублёў і одну 20-рублёвую. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прызначыла тарыфы за выплату і дастаўку пенсіяў праз пошту. Гэтак за атрыманне грошаў у аддзяленні давядзецца заплаціць амаль 2 рублі камісіі. Пры дастаўцы пенсіі паштальёнам сума складзе ўжо 8,5 рубля. Ад сплаты камісіі вызвалілі пенсіянераў старэйшых за 70 гадоў, інвалідаў і вяскоўцаў. Ізраіль вызваліў 90 палестынскіх вязняў у межах абменнай угоды з Хамасам. На волю паводле спісу камісіі ў справах зняволеных палестынскай аўтаноміі выйшлі жанчыны і непаўналетнія. Улады краіны пайшлі на такі крок праз 7 гадзінаў пасля таго, як у Газе баевікі перадалі прадстаўнікам Чырвонага крыжа 3 ізраільскіх закладніц. Жанчыны, якія правялі амаль 1,5 года ў палоне баевікоў, спачатку адвезлі на найбліжэйшую вайсковую базу, а затым на верталёце даставілі ў медычны цэнтр пад Тель-Авівам. Там яны атрымалі неабходную дапамогу, а таксама сустрэліся са сваякамі. А мы працягваем наш эфір свята-паказухі. Колькі трэба людзей і часу, каб адкрыць гандлёвую лаўку ў беларускім райцэнтры. Гэтыя ды іншыя цікавосткі навіннай стужкі панядзелка ў нашай рубрыцы «Белсат онлайн». Колькі абяцанняў выканаў Лукашенко за 4 гады? Адказ на гэтае пытанне можна пачуць у праграме «Атмасфера» з Александром Хныровічам. Карысныя навіны для бізнеса і аналітыка бягучых трендаў у эканоміцы глядзіце на YouTube-канале «Белсат Ньюс». Што ж было ў планах? Інвестыцыі. Гэта вельмі важны для будучыні краіны паказнік. І ён павінен быць на ўзроўні 22-25% ад ВУП. Ну так запісана. Але пакуль не выходзіць. Цяперашні ўзровень толькі 15%. А гэта значыць, эканамічная будучыня краіны пад пагрозу. У 64 краінах свету ў пракат выйшла стужка «Смерць Пуціна». Баёпік апісвае 60 гадоў жыцця кіраўніка Расіі і задаецца пытаннямі, што ўсё ж такі прывяло да тэрактаў і войнаў у Чачне і Украіне. Нашы украінскія калегі наведалі адзін з паказаў і запыталіся гледачоў пра іхныя ўражанні ад фільму. Падрабязнасці глядзіце ў тэлеграм-канале «Белсату». Дуже важко було дивитися на лице Путіна. Постійно він з'являється, дуже неприємний. Передано вот это его детство, какое оно там было на самом деле, никто не знает. Передали его вот это детство, как на нем отложились эти травмы какие-то, страхи, и это, что ему позволило стать на фоне зла. Ну і як без вадохрышча. На возеры Бяглец, што на Глыбочыне, праваслаўны святар Сергій Грамыка спачатку правёў малебен, а затым акунаў дзяцей у ледзяную ваду. Як гэта адбывалася, можна пабачыць у шорцах YouTube-каналу «Белсат Нау». Урачыстае адкрыццё лаўкі сабрала вялізную колькасць чыноўнікаў. Такім чынам распачаўся год добраўпарадкавання ў Маларыце. Відэа з падзеі апублікаваў наш аккаунт у Фейсбуку. На гэтым у нас все. Нагадваю спадарству пра падабайкі і падпіску на наш канал. Калі для вас гэта бяспечна, дзякую за ўвагу. Да наступных эфіраў.